Нядзельны вечар на Белсаце, і мы разам падсумуем галоўныя падзеі тыдня. Аліна Ковшык, добрый вечар. Што вас здзівіла за апошнія 7 дзён? Пішыце нам паведамленні на наш нумар тэлефона і праз Вайбер. Сёння грамадзяне Беларусі гулялі, а таксама гулялі ў Расіі, дзе скандавалі ў тым ліку «Жыве Беларусь». У Расіі скончыўся другі тыдзень пратэстаў, а беларусы не спыняюцца ўжо 176 дзень. Сёння з асаблівым гонарам луналі бел-чырвона-белыя сцягі, а ўлады затрымалі больш як 120 чалавек. Разбить, не спынить, не стрымать! Верить можно! Перемог! Верить можно! Перемог! Ты не чакай, сюрпризов не будет. Улады закручваюць гайкі па ўсіх кірунках, каб збіць пратэсты. Як вы думаеце, ці іх гэта атрымаецца? І ці трэба пратэставаць надалей? І вось што адказалі на гэтыя пытанні Мінчукі. Протесты не сдуются, 100%. Закручивание гаек не сработает, а наоборот даже больше разозлит людей. Да, потому что люди не чувствуют угрозы, но когда их будут наказывать, люди от этого будут еще больше злиться. Следовательно, еще больше выходить. Поначалу думала, что это повлияет на что-то, скажем так, до инаугурации. А уже после инаугурации, когда Россия все это приняла, то поддержала действующую власть, то я уже считаю, что смысла в этом нет. Если не будет протестов, и мы не будем напоминать о себе, все это будет глохнуть. Ну как они могут задушить это мнение? Ну как? Ну как? Уже у людей светятся глаза по-другому. Все в наших руках. И поэтому мы не должны успокаиваться. Слезы наворачиваются. Вот от вранья, из-за чего, в общем-то, все и случилось, да, уже просто нет сил. Это все продолжается. Вот. Так хочется, чтобы один человек понял, что он самый большой провокатор. Вот. И чтобы он услышал народ, перестал говорить неправду, прислушался, и чтобы все кончилось мирно. Думаю, что задушить не удастся, без вопросов. Стало намного сложней. Тяжело стало, хочется выйти лишний раз походить. Проблематично очень стало. У людей, конечно, немножко больше появилось страха, но я уверена, что протесты не угаснут. И со временем, особенно весной, они должны воскреснуть заново. Без агрессии, потому что если начнется агрессия, это все задавится очень быстро. Начнутся убийства и так далее, как они и есть сейчас, в принципе. А так, как я и говорю, свет добро победит. Я уверен, что власть, действующая, опять что-нибудь сделает такое, после чего народ хлынет на улицу. Но в любом случае, я думаю, что протест уже победил. Потому что любой здравомыслящий белорус свое мировоззрение поменял. Я думаю, что не удастся, бо, ведаеце, уже внутри это все у людей сядзіць так, что его не вытравишь ничем и ничем нас не спужаешь. Вот что главное. Большасць нашых суразмоўцаў упэўненая, што пратэсты не спыняцца. Як гэтую карціну бачыць адмыслоўцы, працягнем тэму з палітолагам Вольгай Харламавай. Спадарня Вольга, добры вечар. Вось ці вы пагодзіцеся з меркаваннямі Мінчукоў, ці сапраўды ў нас вось моцны гэты пратэставы патэнцыял, і беларусы не спыняцца і працягнуць і адновяць з новай сілай пратэсты на весну? Протестные акции, у адрозненні ад пратэснай актыўнасці, нікуды не сышлі. І улада можа зрабіць пэўныя ўчынкі, якія гэтыя пратэсныя настроі будуць падаграваць.
І адным з такіх учынкаў можа якраз стаць нават не забарона, а спроба забараніць, спроба прызнаць чырвона-белы сцяг экстрэмісцкім. Таму што мы бачым, што зараз улады гуляюцца з тэрмінамі. Не проста забараніць, да, а забараніць як экстрэмісцкі. Чырвона-беламу сцягу надаецца адмысловы статус. І спрабуючы надаць гэты статус, нават абмяркоўваючы наданне статусу сцяга экстрэмісцкага, такім чынам улады гуляюцца з так званым балотам, з тымі, хто не вызначыўся, за каго яны. Для іх гэты тэрмін, гэта вызначэнне сцяга як экстрэмісцкі, для іх гэта будзе досыць істотным, досыць такім моцным штуршком, які можа іх адпіхнуць ад пратэстнай актыўнасці і увогуле ад любой актыўнасці супраць уладаў. Прынамсі, пакуль каментары хутчэй у іншы бок. Я заўважаю, шмат вядомых і паважаных людзей выказаліся, як, напрыклад, Анджей Пачобут, журналіст, што Лукашенко не зможа перамагчы чырвона-белы сцяг. Таксама Валер Карбалевіч піша пра тое, што забарона нацыянальнай сімволікі ператварае пратэст у нацыянальна-вызвольны рух. Мы бачым, што сапраўды... І размова ідзе аб тым, што для тых, хто вызначыўся, спроба забараніць, спроба аб'явіць сцяг экстрэмісцкім, гэта наадварот нагода, якая будзе падвышаць і пратэстны настрой, і пратэстную актыўнасць. Але гэтая гульня і дэманстратыўны зварот, які падпісала 100 чалавек, яно не разлічана на актыўных, яно не разлічана на вызначыўшыхся. Яно разлічана на гэта балота, якое, зноў-такі мы вяртаемся да таго, што якое глядзіць БТ і якое будзе прыймаць рашэнне, што рабіць бліжэй да весны, у адпаведнасці з той інфармацыяй, якую прэзентуе БТ. Тым часам з'явілася альтэрнатыўная петыцыя пад зваротам на сайце Petitions By, які з'явіўся літаральна ўчора. З'яўляецца ў сярэднім подпіс на секунду, і ўжо сабралі больш за 57 000 подпісаў. Заініцыявала гэтую петыцыю Каардынацыйная рада. Пішуць яны так, што мы лічым, што забарона на выкарыстанне чырвона-белай сімволікі не абгрунтаваная нічым, апроч палітычнага ціску на грамадзян, нязгодных з дзеяннямі ўладаў. І таксама мяркуецца, што будзе падавацца адмысловы грамадзянскі законапраект. Ці гэта слушны крок? Я б не сказала, што гэта вельмі слушны крок. Чаму? Таму што у палітолагаў, у паліттэхнолагаў ёсць такое правіла: ні ў якім выпадку нельга апраўдвацца. Любая спроба апраўдацца робіць нас слабымі. І петыцыя «Не забараняйце, не аб'яўляйце сцяг экстрэмісцкім» яна выглядае як спроба апраўдацца. Гэта не петыцыя, давайте мы нададзім чырвона-беламу сцягу статус нацыянальнай каштоўнасці, гістарычнай каштоўнасці. Гэта петыцыя, якая кажа, не, гэта не экстрэмісцкі, гэта добры сцяг. То есть такім чынам знешне для тых, хто не уцягнуты ў пратэсты, спроба надаць такую петыцыю, спроба сфармуляваць такую петыцыю, яно выглядае, па-першае, як апраўданне, а па-другое, пераводзіць все дыскусіі вакол чырвона-белага сцяга у такі негатыўны момант, надае яму негатыўную акраску. У петыцыі таксама выкарыстоўваецца тэрмін экстрэмісцкі. Атрымліваецца, што і там, і ў адной петыцыі, і ў другой петыцыі гучыць негатыўныя тэрміны. То бок уладам атрымалася гэтую рыторыку перавесці на свой бок. І так, што і гэты бок апазіцыі таксама пачаў выкарыстоўваць тыя нават словы і тэрміны, якія не павінны гучаць адносна нашай нацыянальнай сімволікі. Зразумела, спадарыня Вольга, сёння мы все таксама сачылі за тым, што адбывалася ў Расіі. У больш як 100 гарадах ішлі пратэсты. Мы бачым вельмі шмат паралеляў
адносна таго, што зараз адбываецца ў Маскве, хоць, канешне, параўноўваць цалкам немагчыма. Вось якія вашыя высновы з таго, што адбылося сёння ў Расіі, і як расійскія пратэсты паўплываюць агулам на нашу краіну? Некалькі такіх назіранняў і некалькі высноваў. Самае такое бачнае, што кідаецца ў вочы, гэта стаўленне на расійскіх пратэстах да журналістаў. Мы бачым у тых кадрах, якія транслююцца з Расіі, што журналісты на пратэстах адчуваюць сябе досыць бяспечна, у адрозненні ад журналістаў на беларускіх пратэстах. Гэта, самае, хіба, асноўнае адрозненне. І другое вялікае адрозненне – гэта колькасць пратэстуючых. Нягледзячы на тое, што сёння ў Расіі у пэўных рэгіёнах людзей выйшла больш, чым выйшла ў мінулую нядзелю, тым не менш для Расіі гэта не масавыя пратэсты. На Балотную выходзіла значна больш людзей, чым сёння і чым у мінулую нядзелю выходзіла па ўсёй Расіі. З другога боку, тое, што для Расіі не было характэрна раней. Пратэстуе не толькі Масква і Піцер, пратэстуюць рэгіёны. І вось гэта, сапраўды для Расіі новае, і часткова гэта пераклікаецца з беларускімі падзеямі. І наконт нашых спадзяванняў, што гэта нейкім чынам можа адбіцца на беларускай сітуацыі, на жаль, для Расіі тое, што адбываецца, гэта не ёсць настолькі значным і настолькі ўплывовым, каб урады Расіі пераключылі увагу з тых пытанняў, якія для іх з'яўляюцца на сёння важнымі, на ўнутраныя пытанні. Гэта не тая колькасць і не тая рэзкасць пратэстаў, якая можа штосьці вырашаць. Прынамсі, па сённяшняй нядзелі і папярэдняй нядзелі высновы такія. Вось моя невялічкая рэмарка адносна працы журналістаў, гэта тое, што мне вельмі падалося падобным, як працавалі нашы журналісты на пачатку. Яны таксама хадзілі вось у камізэльках прэса, іх таксама вельмі моцна не турбавалі, хоць как затрымлівалі, але ў Расіі затрымалі амаль 80 журналістаў цягам сённяшняга дня, то бок іх таксама затрымоўваюць, і таксама вось гэтае медыйнае поле пачынаюць зачышчаць, але, канешне, гэта яшчэ не ў такой ступені, як гэта адбываецца ў Беларусі. Яшчэ спадарня Вольга, вось Святлана Ціханаўская на гэтым тыдні правяла важную сустрэчу, сустрэлася з прадстаўнікамі іншых колаў дэмакратычных тых людзей, якія змагаюцца за змены. Гэта была такая сімвалічная сустрэча, дзе апазіцыя, скажем так, яна распрацоўвала план перамогі. Які гэта будзе план, мы пакуль не ведаем, нейкія дэталі яны нам не агучвалі. Але тым часам, на вашу думку, што можа зрабіць сапраўды цяпер і што найлепей зрабіць цяпер тым людзям, якія змагаюцца, якія прымаюць рашэнне адносна таго, як праходзіць гэтая барацьба за тое, каб усё ж такі беларусы дамагліся перамогі над дыктатурай? Самае галоўнае вызначыцца, хто будзе суб'ектам, які возьме на сябе адказнасць і за перамовы, і за наступствы. Пакуль такога суб'екта няма, пакуль гэты суб'ект не быў вызначаны рознымі апазіцыйнымі групамі, рана казаць і ўвогуле вельмі аптымістычна казаць аб тым, што зменіцца. Таму што зараз мы з вамі сочым аб тым, што сказала Ціханаўская каманда, што сказалі там Цыпкала, што сказаў Латушка. Тыя сілы, якія ёсць, у тым ліку сілы арганізацыйныя, яны рассредоточаны, яны расцягнуты па розных групах. І пакуль гэтыя групы не аб'яднаюцца, пакуль гэтыя групы разам не вызначаць суб'ект, якому яны дэлегуюць паўнамоцтва і адказнасць, мы будзем мець тую сітуацыю, якую мы маем апошніх 3-4 месяцы, калі улады выкарыстоўваюць гэтую немагчымасць і у пэўным аб'ёме, пэўным
пэўным чынам нежаданне ўзяць на сябе адказнасць. Ну, мне здаецца, што ўсё ж такі прынамсі пакуль яны стараюцца дэманстраваць нейкую еднасць. Вось гэтая сустрэча акурат была такой праявай таго, што, ну, я не ведаю, наколькі гэта, канешне, піарскі такі крок, скажам, разлічаны на тое, але было нават супольная фотаздымак, дзе была Святлана Ціхановская, дзе был Павел Латушка, дзе была Вольга Кавалькова, дзе таксама была Вераніка Цэпкала. Вось паказвала, што ўсё ж такі мы все разам, мы все змагаемся з адным. Будем спадзявацца на лепшае, канешне. Добра, спадарня Вольга, дзякуй вам вялікі, дзякуй вам за тое, што ў гэты нядзельны вечар вы прысвяцілі крышачку свайго часу нам і нашым гледачам. Усяго вам добрага. Дзякуй вам за вашыя каментары. А тым часам яшчэ толькі нагадаю, што адна з добрых навінаў гэтага тыдня гэта тое, што Святлану Ціхановскую вылучылі на Нобелеўскую прэмію міра і зрабіў гэта прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. Тым часам тыдзень таксама распачаўся з добрай навіны. Пасля 41 дня непрымання ежы блогер Ігар Лосік спыніў галадоўку. На рашэнне паўплывалі шматлікія просьбы спыніцца, ды тое, што на знак салідарнасці з блогерам некаторыя людзі таксама пачалі галадаванне. Ігар перадаваў, што не хоча, каб за ягоны свядомы выбар пакутвалі іншыя. Я не прымаў ежы больш за 40 дзён і адчуваю ў сабе сілы і магчымасці пратрымацца яшчэ, але мяне проста ўзрушыла неверагодная хваля салідарнасці, а таксама просьбы сотняў і тысяч беларусаў спыніцца, дачакацца нашай агульнай перамогі здаровым. Ігар Лосік спыніў галадоўку на 42-й дзень. Праз галадаванне ён выказваў пратэст супраць крымінальнага абвінавачвання аб рыхтаванні да ўдзелу ў масавых беспарадках. За кратамі адміністратар тэлеграм-каналу «Беларусь галаўнога мозгу» застаецца ўжо 7 месяцаў. Праваабарончая супольнасць прызнала яго палітвязнем. У падтрыманні Ігара Лосіка ды з патрабаваннем ягонага вызвалення Беларусі ў нашай краіны і за мяжой уладзілі шматлікія акцыі і пікеты. Александр Лукашенко зноўку ператасаваў калоду чыноўнікаў. Бабыра і Ліса адсунулі ад пасадаў, а Вальфовіча паставілі сцерагчы парадак. Ці нешта зменіцца ад перастаноўкі месцаў складовых і ці сапраўды дыктатару бракуе кадраў, правярала Вольга Старасціна. Амаль 3 месяцы пуставала месца дзяржаўнага сакратара Савету бяспекі. Масавыя пратэсты спрычыніліся да таго, што з гэтай пасады ў ганаровую ссылку адправілі спачатку Андрэя Раўкова, а пасля і Валерыя Вакульчыка. І толькі на гэтым тыдні Лукашенко прызначыў Александра Вальфовіча, які дагэтуль узначальваў Генштаб узброеных сілаў. Более подготовленного человека на сегодняшний день в Генштабе в нашем нет. Лукашенко адзначыў, што, цытата, «дзяржсакратар – гэта фактычна галоўны памочнік прэзідэнта ў працы з сілавымі структурамі». Мы должны научиться в это тяжелое время противостоять и внутренним нашим противникам, і асобна внешне. Александр Вальфовіч, які нарадзіўся ў Расіі, скончыў Маскоўскае агульнавайсковае каманднае вучылішча ды вайсковую акадэмію Генштабу ўзброеных сілаў Расійскай Федэрацыі, лічыцца адным з самых яскравых прыхільнікаў рускага міра. Галоўна для Лукашенка зараз не тое, што Вальфовіч, значыць, прыхільна ставіцца да Расіі, да рускага свету, хутчэй ён прыхільна ставіцца да самого Лукашэнку. Гэты крытэр стаўся галоўным і ў прызначэнні Кірыла Казакова кіраўніком сталічнага тэлебачання, аднаго з 3 нацыянальных тэлеканалаў, які транслюе на всю краіну. Канал очень подтянулся. Вот я, например, уже почти не вижу разницы между СТВ и, так у нас принято говорить, ведущими каналами. И сапраўды, розницы ніякай. Парень и девушка написали на земле фразу «Не забудем». Действия хулиганские, а сама надпись циничная. Новый кіраўнік паабяцаў честно осветлять падзеі. Я не верю ни в какие изменения на СТВ. Канал ужасный. Вот, и людей обманывают. Но они ужасные вещи говорят. То, что БЧБ, флаг – это фашистский или… Ну, это неправильно. То, что делает телеканал СТВ, то, что делают другие телеканалы, это
чистой воды пропаганда. Вы разумееце, што там трэба рабіць, звярнуўся Лукашенко да Юрыя Шулейкі, новапрызначанага кіраўніка берасцейскага аблвыканкаму. Шулейка, які нарадзіўся на Гарадзеншчыне, вучыўся ў Магілёве і Менску, працаваў у Горадні, апошнія 3 гады быў памочнікам прэзідэнта на Гомельшчыне, раптам мае ўзначаліць найменш вядомую яму вобласць. Чым кіраваўся Лукашенко, прызначаючы менавіта Шулейку? Он очень сильно боится, что если кадры будут застаиваться в одном месте, собираться, кучковаться, привыкать друг к другу, знакомиться, сдруживаться, то это для него опасно. Поэтому он делает все возможное, чтобы ротация происходила так, чтобы не успели сдружиться между собой, сгруппироваться, составить некий заговор. Прызначыў Лукашенко і новага гендырэктара Горадня Азоту Ігора Ляшэнку. Папярэдні кіраўнік Ігор Бабыр запомніцца тым, што пасля страйку звольніў каля 40 чалавек, ад чаго незадаволенасць працаўнікоў толькі ўзрасла. Ляшенко можа прыехаць зараз на Азот і казаць працаўнікам, так, гэта новы віток жыцця Азота, все, што было, гэта было да мяне, я нічога не ведаю, зараз все будзе добра. Ён, як я разумею, родны дзеля таго, каб трымаць у ежовых рукавіцах працаўнікоў, якія больш за другіх былі незадаваленыя этой сітуацыяй. Гэтак робяць з апанентамі ўладаў, прадпрымальнікамі ды грамадскімі арганізацыямі і камітэт дзяржаўнага кантролю, за што Лукашенко пахваліў Васіля Герасімова ды прызначыў яго старшынём КДК. Пры назначэнні ўсіх сённяшніх новых кіраўнікоў Лукашенко ставіў ім найперш задачу – гэта змаганне з пратэстамі. Это змаганне з палітычнымі апанентамі, гэта падтрымка Лукашенка ў ягонае атрыманне ўлады. А гэта значыць, што ўся сістэма будзе працаваць выключна дзеля Лукашэнкі, а не дзеля дабрабыту звычайных беларусаў. Вольга Старасціна, Белсат. Больш за 2 месяцы Генпракуратура ў строгім сакрэце праводзіць праверку па факту гібелі Рамана Бандарэнкі. Афіцыйныя вынікі не паведамлялі нават маці Рамана. У сераду ініцыятыва Байпола апублікавала вынікі свайго ўласнага расследавання. А таксама імёны тых, хто справакаваў канфлікт, хто збіваў Рамана і хто хавае інфармацыю пра злачынства. Што стала вядома пра смерць Рамана Бандарэнкі, Алесь Пудзіла. Акрамя раней апазнаных пры здзяйсненні злачынства Баскава і Шакуты, тут фігуруе прэс-сакратар кіраўніка дзяржавы Наталья Эйсмонт, дыейная залоўка работніца белтэлерадыёкампаніі Ганна Эйсмонт, гулец прэзідэнцкай хакейнай каманды Павел Волчак з жонкаю Жанетаю, а таксама цэлы шэраг сілавікоў. Отпустите человека! У апублікаваных тэлефонных размовах гучыць зняпраўджанне версіі пра тое, што Раман быў у стане алкагольнага ап'янення. Это он? Да, он там кряхтит, да. Ну, кряхтит же, не теряет сознание. Да, теряет сознание. Не в алкогольном? Не алкогольном. Ваш визит зарегистрирован. Как только освободится бригада, визит будет передан. Ожидайте. А на пачатку першай гадзіны ночы пацярпелы трапіў у шпіталь хуткай дапамогі. Там зрабілі экстранную аперацыю на галаўным мозгу, якая, аднак, станоўчых вынікаў не дала. У расследаванні Белвайпол фігуруе аўдыязапіс меркаванай размовы нейрахірургаў, што намагаліся выратаваць Бандарэнку з ягонымі сваякамі. Когда его привезли сюда, его состояние оценивалось практически таким образом, что он уже был почти за чертой, которая отделяет живых от неживых. 31-гадовы Раман Бандарэнка памёр у бальніцы, не прыходзячы ў прытомнасць. У другой палове дня 12 лістапада ініцыятыва Белвайпол заклікае распачаць крымінальную справу па факце забойства. Вынікі ж афіцыйныя пракурорскай праверкі невядомыя нават сваякам Бандарэнкі. Александра Пуціла, Белсат. 27 студзеня адзначалі дзень памяці ахвяраў Галакосту. Сёлета для нашай краіны гэты дзень набыў асаблівае гучанне. На фоне плану ўладаў будаваць концлагеры для праціўнікаў Лукашэнкі, а таксама з улікам усё новых і новых сведчанняў пра тое, што прынамсі адзін падобны лагер у нашай краіне ўжо ёсць. Яго стварылі на базе лекава-працоўнага прафілакторыю нумар 3 пад Солцкам. Нашы журналісты пабывалі ў гэтым месцы, і што яны пабачылі, распавядзе Ірына Дарафейчук.
Вёска Паўлаўка пад Слуцкам, вядомую на ўсю Беларусь, стала нядаўна. Менавіта сюды, паводле шматлікіх сведчанняў, прывозілі ўдзельнікаў першых паслявыбарчых пратэстаў. Адзін з затрыманых, Павел Потапаў, так распавядаў у эфире Белсату про гэтае месца. Свернули куда-то в лес, долго ехали по лесу, в голову приходили различные мысли. Поначалу это показалось какой-то промзоной. Куча людей с автоматами. Нас завезли через какие-то огромнейшие ворота, привезли, как обычно, поставили лицом к стенке. Мы под подушками, под матрасами находили журналы различные. Поэтому, скорее всего, это было подготовлено, скажем, там давно, и там уже кто-то находился. Жыхары вёскі Паўлаўка згадваюць, што за савецкім часам у гэтым месцы была вайсковая частка. Солдаты, я же говорю, стояли там, сразу кадровые были, ракетчики были сразу, а потом уже тут зарабили вольное поселение. Вольное поселение было. Лет 10, наверное, они тут были у нас, эти хлопцы. Потом переименовали уже у ЛТП, сразу мужское. Там же и церковь была, мы же ходили в эту церковь на открытие. И она, по-моему, теперь действует. Потом уже женщины стали тоже алкоголики. Падчас паслявыбарчых падзеяў жыхароў лячэбна-працоўнага прафілакторыю этапавалі ў іншыя ўстановы, а на тэрыторыі арганізавалі імправізаваны лагер для арыштаваных удзельнікаў пратэстаў. Паводле сведчанняў мясцовых жыхароў, ненадоўга. Поговаривали сразу, что тут, не знаю, что СИЗО может быть или что, потому что, оно действительно там постройка такая, чтобы с города вынести. Ночью привезли, никто даже не видел. А я утром просто в лес шла и видела, что машин там много было. А уже к вечеру и никого там ее не было с машин. Уже пусто и глухо стало. Потом их вывезли, распустили, они разъехались по домам еще. Паводле мясцовых жыхароў цяпер на гэтай тэрыторыі зноў функцыянуе слуцкі лячэбна-працоўны прафілакторый. Ірына Дарафейчук, Белсат. 142 расійскія гарады і дзесяткі акцыяў салідарнасці за мяжою. Сёння прыхільнікі Алексея Навальнага другую нядзелю запар праводзілі акцыі пратэсту па ўсёй Расіі. Улады абвясцілі мітынгі незаконнымі, было шмат амапу, ужывалі нават электрашокеры. Але пратэст, падобны як у Беларусі, быў мірным. Але затрымалі больш як 4,5 тысячы пратэстоўцаў. Все падрабязнасці сённяшняга пратэставага дня ў Расіі даведаемся ў нашага маскоўскага карэспандэнта Глеба Беличенки. Глеб, добрый вечер, практически доброй ночи. Ты сегодня работал целый день. Давай для наших зрителей подведем итоги. Каким был сегодняшний протестный день в России? Что главное ты заметил, работая на улицах Москвы сегодня? Да, коллеги, добрый вечер. И, безусловно, начну, наверное, с самой главной цифры. По состоянию на 21:10 по Москве 4822 человека были задержаны на протестах по всей России. Более 80 журналистов, такого не было на протестных акциях
уже очень давно, а скорее всего даже никогда. Что касается Москвы, сегодня все должно было начаться в полдень по Москве, на Лубянке. Должны были собраться протестующие в поддержку Алексея Навального, отправиться. Однако буквально за час, наверное, до начала сбора на Лубянке штаб Навального, телеграм-канал штаба Навального объявил, что сбор будет осуществляться на других станциях метро чуть подальше от центра. Это произошло не просто так, поскольку центр города был буквально перекрыт. То есть бывалые участники политических акций говорят, что такого не было с 93 года. Так центр никогда не перекрывали. На том опыте, который имеется у меня, могу сказать, что количество силовиков превышало обычное количество силовиков на подобных акциях. Там, в 5-7, наверное, раз были не только сотрудники полиции, сотрудники Росгвардии, сотрудники силовых ведомств без опознавательных знаков. То есть на них была форма, шлемы, дубинки. Однако не представляется возможным опознать, что это все-таки были за люди. И белорусская тактика достаточно успешно была применена сегодня на московских улицах. Сначала протестующие, напомню, должны были собраться на Лубянке, они собрались чуть подальше, на станции метро Красные Ворота, на станции метро Сухаревской. Там начались точечные задержания буквально сразу после того, как люди стали собираться. И уже позже телеграм-канал штаб Навального объявил, что собираемся на, соответственно, площади 3 вокзалов. Это одна из важнейших таких коммуникационных точек Москвы. Ярославский вокзал, Ленинградский вокзал, несколько станций метро, Казанский вокзал. И то есть туда достаточно удобно прийти, приехать. И вот там произошло, наверное, первое такое достаточно сильное столкновение, которому я был свидетель сегодня на площади 3 вокзалов. Молодые люди выкрикивали лозунги «Путин вор», «Путин уходи», «Долой царя». Кто-то развернул плакаты «Царю новый 917 год». Были различные небольшие группы там, анархистов, феминисток, но в основном вот этот срез, он представлял из себя молодых людей, На жаль, у Москве сёння таксама ёсць, як мы бачым, праблемы з сувяззю. Глеб згубіўся. Ён распавёў вам, сёння ў Москве Злучаныя Штаты асудзілі працяг прымянення сілы супраць пратэстоўцаў у Расіі, гаворыцца ў заяве Дзяржаўнага дэпартаменту США. США асуджаюць працяг прымянення расійскімі ўладамі жорсткай тактыкі супраць мірных пратэстуючых і журналістаў другі тыдзень запар, гаворыцца ў заяве амерыканскага знешнепалітычнага ведомства. Так што вось так ёсць ужо міжнародная рэакцыя на тое, што адбываецца. Тым часам мы вяртаемся ў Беларусь, дзе Александр Лукашенко загадаў закруціць заканадаўчыя гайкі супраць удзельнікаў пратэстаў. У межах страшылкі прапанаваў паказаць насельніцтву арыштаваных тэрарыстаў адразу з выбухоўкай. Падрабязней Алесь Баразенко. Дастаўлялі боепрыпасы і выбухоўку, каб падарваць дамы і вуліцы. Аднак спецслужбы перадухілілі чарговую пагрозу для нацыянальнай бяспекі, пахваліўся Александр Лукашенко. Вонкавай і ўнутранай пагрозай цяпер тлумачаць неабходнасць неадкладных зменаў у нацыянальнае заканадаўства у сувязі з унутрыпалітычнай сітуацыяй. В августе решили осуществить блицкриг. Мгновенно свергнуть власть или хотя бы показать, что власть пала, и ввести сюда натовские войска. Каб не пусціць натаўскія танкі ў Беларусь, улады плануюць яшчэ да красавіка унесці змены ў крымінальны і крымінальна-выканаўчы кодексы, а таксама ў выбарчае ды працоўнае заканадаўства краіны. Каб надаць гэтаму беззаконню выгляд законнасці. Безумоўна, ёсць артыкулы, якія вельмі проста нацягваюцца на любыя законныя, несупрацьпраўныя дзеянні людзей, што мы бачым па шматлікіх бягучых крымінальных справаў. 2 тыдні таму Лукашенко ўжо прыняў змены ў кодекс аб адміністратыўных правапарушэннях. Між іншага, ягоная новая рэдакцыя ўзмацніла пакаранне за ўдзел у пратэстах. Нават нацыянальную сімволіку. Алесь Баразенко, Белсат.
Тым часам Лукашенко заявіў, што за апошнія гады ўлады зрабілі вельмі шмат у кірунку лібералізацыі прававых нормаў. І таму цяпер трэба падумаць, ці не занадта вы захапіліся гэтую лібералізацыяй, ды зрабіць заканадаўства больш жорсткім. Ці адчулі вы за апошнія гады гэтую лібералізацыю? Пытаю я вас, нашыя гледачы, і ці падтрымліваеце вы ідэю зрабіць беларускае заканадаўства больш жорсткім? Запыталі мы таксама Менчукоў. Штрафом, конечно, получается то, что несоответствие заработной платы и размеру штрафа. То есть, как бы, штрафы очень большие, а зарплаты маленькие. То есть, человек практически не может потянуть людей эти штрафы и оплачивать их, чтобы даже, как бы, выполнять те обязанности перед государством, даже если они нарушили закон. Не, я скорее бы ослабил, потому что у нас каждый год ужесточения, какие-то повышения налогов, ну и так далее. В сфере МВД тоже очень сильно так, поэтому надо властям пересмотреть, я думаю, свою позицию. Ужесточать некуда, и так все жестко. Жестче уже некуда, чем в Беларуси. Давят и душат, одним словом, больше нечего сказать. Давят и душат. В меру мягкое и достаточно жестокое, я так считаю, наше законодательство. А почему? Наверное, потому что все-таки не у власти, и мы с вами тоже. Вот, и не мы принимаем эти законопроекты. Если говорить серьезно, то, конечно же, у нас все и так максимально строго. Ужесточать законодательство в коем случае. У нас и так для нас, можно сказать, концлагеря строят. Куда уже дальше? Я думаю, что ужесточать уже некуда, но в нашем государстве все возможно. Потому что люди на самом деле не живут, а существуют. И с каждым годом в законах появляются новые какие-то вещи, которые меняют человечество. Мягким законодательства у нас никогда не было. Это, во-первых. Во-вторых, куда уже дальше ужесточать. Плюс мы имеем то, что у нас в стране, по сути, правовой дефолт. То есть у нас не исполняется даже то законодательство, которое имеется. Кто-то за надпись «Не простим» получает реальный срок тюремный, а кто-то за убийство мирных граждан даже уголовного дела не возбуждается. Поэтому суть и смысл этого ужесточения, смягчения не имеет значения, потому что законы у нас не применяются по назначению. Мой модны кут пазіцыянаваўся як крама з нацыянальным каларытам. Гэта і стала для ўладаў падставай для пераследу. Спачатку прыйшлі супрацоўнікі МНС, і гандаль нацыянальнымі рэчамі ды падарункамі давялося спыніць да ліквідацыі парушэнняў. Пазней затрымалі заснавальніцу Алёну Есіпёнак, а потым на судзе і ейнага мужа, уладальніка крамы Валерыя. Алёну вызвалілі літаральна ўчора, і цяпер яна з намі на сувязі. Спадарыня Алёна, добрый вечар. Добрый, вітаю вас. Спадарыня Алёна, вось на вашай сацыяльнай сетцы вы напісалі: «Наша крама «Мой родны кут» будзе зачыненая да лепшых часоў, хаця б да тых, пакуль сэрца і душа нашай крамы не выйдуць на свабоду». Як на сённяшні дзень выглядае сітуацыя з вашым мужам? Муж атрымаў 15 содняў і зараз сядзіць. Мы думаем, што пакуль што на Крэсціна ён знаходзіцца. Крама зачыненая, прынамсі офлайн-крама. Мы спадзяёмся, што інтэрнэт-крама будзе ўсё ж такі працаваць. Зачынена і МНС да устранення гэтых парушэнняў. А якія гэта парушэнні? Вось што вам інкрымінуюць, што кепскага вы зрабілі, прадаючы падарункі, там, рэчы з нейкай беларускай сімволікай? Што такога страшнага вы зрабілі? Якія гэта парушэнні? Няма ніякіх дачынення. Тут ужо яны як першая інстанцыя, хто можа знайсці парушэнне, мне падаецца, у любым выпадку. Да нас прыходзілі, мне падаецца, усе у той дзень, хто мог прыйсці з праверкаю. Апошні былі АБЭП, яны канфіскавалі частку тавараў. І для экспертызы, як яны сказалі, вось, МНС дала нам один дзень яшчэ працы, і з серады, з 27-го, мы уже не павінны былі працаваць. І вось 26-го, калі мы дазвол такі мелі, ну, вось да нас і завіталі супрацоўнікі міліцыі, ну, з нейкімі пэўна.
Спадарня Алёна, вас затрымалі асабіста, вашыя дзеці непаўнагадовыя, так, двое дзяцей засталіся без апекі бацькоў. На шчасце, вашая сястра вам дапамагла. Вось як ваша сям'я дае сабе раду ў гэтай цяжкай сітуацыі? Ну, мы трымаемся. Ведаеце, самае цяжкае, як мне падаецца, у нашай сітуацыі, ну, напэўна, усіх беларусаў, якія зараз у такой сітуацыі знаходзяцца, гэта няведанне, што адбываецца там. Бо самае цяжкое гэта вось інфармацыйная ізаляванасць, некая спецыяльная, як мне падаецца. Гэта і ёсць такой псіхалагічны ціск, напэўна, на маці перш за ўсё. Вось так вот. Спадарня Алёна, ці вот у вас ёсць нейкія планы на будучыню? Што далей плануеце рабіць? Вось што будзе з крамай? Што будзе з мужам? Ці неяк можна яму дапамагчы? У вас ёсць адвакаты, людзі, якія вам дапамагаюць? Ну, дзякуй. У нас адвакаты і былі і ёсць, яны дапамагаюць. І салідарнасць, канешне, людзей настолькі неверагодная, настолькі шырокая, што просто з адной салідарнасці можна жыць, падпітвацца гэтым. Насамрэч, мы зараз будзем старацца рабіць усё, каб дачакацца нашага тату, і будзем разам думаць, як жыць далей. Але мы, канешне, спадзяемся, што крама будзе працаваць як мінімум інтэрнэт-крама. Ну, будзем глядзець, што там будзе далей у нашай краіне. Але, канешне, планы у нас заўжды ёсць. Вы такая аптымістка, вы такая неверагодная аптымістка. Спадарня Алёна, вось як вы думаеце, вось чым ваша крама, ну, реально невялічкі сямейны бізнес замінае ўладам? Ну, чаму вы думаеце, вось гэта такое бервяно ў ваку уладаў, чаму яны так чапляюцца да такіх дробных бізнесоўцаў, якія, в прынцыпе, ну, не ведуць некага вялікага бізнесу, гэта сапраўды невялічкія крамы, ваша крама альбо Сімбал-Бай таксама, які маюць падобныя да вашых праблемаў. Вось з чым гэта звязана? Ну, канешне, мы заўжды кажам, што наша крама працуе на тое, каб пашыраць гісторыю культуру нашай краіны. Але тут відавочна, чаму чапляецца да нас усіх. І гэта было сказана мне ось такім вось ад чалавека, я пачула, які складаў на мне пратакол, які павінен быў мне расказаць, у чым я вінавата, як праводзіў я пікеты там на краме, ціля крамы. І ён мне выкрыкнуў так, што вы там прадаёце в сваім магазине незарэгістрированную сімволіку. Канешне, гэта перш за ўсё БЧБ, і мне падаецца пагоня. Чамусьці пагоня таксама не вельмі ім падабаецца. Сярод канфіскаваных рэчаў перш за ўсё былі рэчы з гербам пагоня, і з вітаўтам, і з пагоні Гедыміна, як мы так называем. Ну, і БЧБ сцяжкі, канешне, гэта ўжо паралельна. Мне падаецца, вось менавіта сімволіка не падабаецца. Ну, мне падаецца, што, канешне, гэта можа быць звязана з тым, што зараз ідзе праца, ну, у дужках, калі можна так сказаць, па тым, каб прызнаць бела-чырвона-белы сцяг экстрэмісцкім, і, напэўна, таму таксама зачышаюць вось гэтае поле, каб было як мага менш магчымасцяў набываць нашу нацыянальную сімволіку. Спадарня Алёна, дзякуй вам вялікі за размову. Трымайцеся, а я магу толькі заклікаць нашых гледачоў дапамагаць такім бізнесоўцам, як Алёна. Напэўна, кожны з вас ведае, што можа зрабіць, як дапамагчы, прынамсі, добрым каментам альбо нейкім набыткам вось у крамах у всіх тых людзей, які працуюць разам з намі на нашу супольную ідэю. Дзякуй вам вялікі, спадарня Алёна. Дзякуй. Тым часам у Генпракуратуру звярнуліся вось неабыякавыя беларусы з патрабаваннем забараніць бела-чырвона-белую сімволіку і прыраўняць яе да экстрэмісцкай, тое, пра што мы пачалі размаўляць са спадарняй Алёнай. Да гэтага яны просяць ведомства звярнуцца ў суд. Тым часам чыноўнікі займаюцца і законапраектам аб недапушчэнні гераізацыі нацызму. Для гэтага стварылі спецыяльную працоўную групу, і некаторыя удзельнікі якраз кажуць аб забароне нацыянальнай сімволікі. Чаму ўладам так замінае спалучэнне чырвонага да белага колеру, якое гістарычнае значэнне яно мае, мы запыталі ў гісторыка Уладзіміра Арлова.
Под бел-чырвона-белым сцягам у 1918 годзе была абвешчаная Беларуская Народная Рэспубліка, без якой не было б БССР і ўрэшце краіны, дзе мы жывем. Под бел-чырвона-белым сцягам у 1991 годзе вярнулася на палітычную карту свету, а Беларусь под сваёй новай назвай Рэспубліка Беларусь. Под бел-чырвона-белым сцягам адчыняліся першыя амбасады нашай незалежнай дзяржавы. Перамагалі на алімпіядах, на міжнародных спаборніцтвах нашы спартоўцы. Под бел-чырвона-белым сцягам у 1994 годзе была прынятая першая канстытуцыя незалежнай Беларусі. Бел-чырвона-белы сцяг дарагі мільёнам беларусаў. І гэта выдатна засведчыў жнівень 2020-го, калі на нашых вуліцах і плошчах па сутнасці адбыўся не абвешчаны, але агульнанацыянальны рэферэндум за вяртання бел-чырвона-белага сцяга і герба пагоні ў якасці дзяржаўных сімвалаў Беларусі. Таму нікому ўжо і ніколі не ўдасца выкрасліць бел-чырвона-белы сцяг з нашай гісторыі і культуры, з нацыянальнай памяці беларусаў. Але цяпер мы павінны засяродзіцца на тым, каб не дапусціць забароны бел-чырвона-белага сцяга цяперашнім рэжымам. І тут сваё слова павінны сказаць і палітычныя партыі з грамадскімі арганізацыямі, і навуковыя і культурніцкія установы, і, урэшце, кожны з нас. Я абсалютна упэўнены, што бел-чырвона-белы сцяг абавязкова зноў будзе ў нас дзяржаўным. Гэта быў гісторык Владзімір Арлоў. Тым часам мы вам распавядалі пра гісторыю і сітуацыю з крамай «Мой родны кут». І вельмі падобнае адбылося з фірмай «Сімбал BY». Учора ў офіс, які раней быў офлайн-крамы, прыйшлі прадстаўнікі аддзелу барацьбы з эканамічнымі злачынствамі ўпраўлення ўнутраных справаў савецкага раёна Менску і сканфіскавалі ўсе тавары і тэхніку. 4 працаўнікоў крамы завезлі на Акрэсціна. Іх усіх абвінавачваюць у дробным хуліганстве. І вось зараз з намі на сувязі Павел Белавус, дырэктар крамы «Сімбал BY». Прывітанне, Павел, добры вечар. Добрый вечер. Павел, вось як зараз выглядае сітуацыя з вашымі супрацоўнікамі? Што вы ведаеце апошняе? Ну, іх затрымалі, атрымліваецца, ў суботу, нядзелі выходны дзень. Мы нанялі адвакатаў і ў панядзелак будзем даведвацца, калі будуць адбывацца суды. Наколькі я ведаю, ім інкрымінуюць артыкулы 17.1, дваім дакладна намесніку дырэктара і бухгалтарцы, а дзяўчатам ці 17.1, ці 23.34, пакуль не зразумела. І тут як бы вельмі дзіўная сітуацыя, што прыйшлі з позвай наконт незаконнай камерцыйнай дзейнасці і нешта такое, а ў выніку забралі людзей па адміністрацыйных пратаколах там за непадпарадкаванне і так далей. Таму вось гэта пакуль вельмі дзіўна. Ці вы чакаеце, што вас можа насцігнуць пэўны пераслед, бо вы з'яўляецеся дырэктарам гэтай фірмы, дырэктарам крамы? Ну, безумоўна, то бок калі б я ў суботу таксама прыйшоў у памяшканне, думаю, што я быў бы на Акрэсціна хутчэй за ўсё. Таму што вось першымі прыехалі намеснік дырэктара і бухгалтарка, і іх адразу забралі. А дзяўчат ужо забралі вечарам, пасля таго, як пералічылі і забралі разам з імі прадукцыю. Таму цяжка сказаць, што будзе заўтра, але прынамсі я стараюся, як магу, дапамагчы, праінфармаваць родных, звязались з адвакатам, як бы расказалі пра гэтую інфармацыю ў медыа, то бок спрабую максімальна, што на дадзены момант магчыма зрабіць, што як бы у маіх магчымасцях. Ну, па досведу з іншымі крамамі, ну, гэта больш нагадвае нейкі такі ужо канчатковы сігнал, што
пакуль мы ва ўладзе, мы вам не дамо распаўсюджваць гэтыя сімвалы, ну, я говорю про чырвоны белы сцяг і ў тым ліку і пагоню, што мы вам не дамо. Ці дадуць нам наогул жыць і існаваць у гэтай краіне і весці бізнес? Я думаю, што мы даведаемся на гэтым, ну, ось, на бліжэйшым тыдні. Павел, сапраўды сітуацыя вельмі цяжкая, не толькі ваша крама, ваш бізнес церпіць, але в прынцыпе шмат якія прадпрымальнікі, якія займаюцца вось менавіта распаўсюдам сімволікі нацыянальнай, яны зазналі вось гэтыя рэпрэсіі. Магчыма, што гэта звязана з тым, што зараз ідзе працэс па прызнанні бела-чырвона-белай сімволікі экстрэмісцкай. Вось, дарэчы, мы запыталі жыхароў сталіцы, як яны ставяцца да таго, каб вось ёсць такая ініцыятыва зрабіць бела-чырвона-белы сцяг экстрэмісцкім. Давайте разам паслухаем іхныя адказы. Давайте. Я супраць гэтай прокуратуры і ўвогуле іхных ідэй. Гісторыю не переделаешь. Флагом экстремистским бело-красное я не считаю. Вот. Считаю, что это все-таки наша история. И нужно его оставить, и надо все-таки правильное отношение к нему показывать. Скажем, по опыту жизни, хоть есть традиции, но не понимаю, из-за чего происходит вот это вот волнение по поводу флагов и так далее. Важно, в общем, что люди, большинство, как живут, и чтобы им было хорошо. Генпрокуратура, конечно, должна рассмотреть этот вопрос. Им же надо чем-то заниматься. Вот. Мое отношение нейтральное. Это абурае, это крыўдзіць, это выклікае нейкую злобу внутри, напэўна, так. І нібы у нас хочацца забраць такое апошняе, што грэе душу. Ведаеце, гэта ўжо не пра некие нават свободу перасоўвання, это некая внутренняя свобода, якую таксама хочуць забраць. Бело-червоное, но это символ того, что сейчас происходит. И я не думаю, что это как-то связано с какими-то событиями далеких лет. Мы же не берем власовский флаг, не возмущаемся, никто в России не возмущается, не признает, а на Олимпиадах с ними ходят. Мое отношение, оно никакое, потому что я считаю, что это неправильно, потому что флаг, в принципе, как его можно запретить, если изначально он ничего плохого это не значил. Вот. Для чего это делается? Наверное, для того, чтобы заводить больше каких-то дел против людей, которые используют этот флаг. Значение символики недооценивается. Пока у нас будет совдеповский герб, совдеповский флаг, как это ни странно, ничего не поменяется. Павел, а вот як асабіста вы ставіцеся да бел-чырвона-белага сцяга, што для вас ён азначае? Ну, для мяне гэта якраз такі галоўны сімвал Беларусі, сімвал незалежнай Беларусі, таму што два разы у новай гісторыі менавіта пад гэтымі сімваламі абвяшчалася спачатку Беларуская Народная Рэспубліка, пасля ўжо незалежная Рэспубліка Беларусі. Менавіта гэтыя сімвалы, гэта сімвалы незалежнай сваёй беларускай дзяржавы. І ну, тое, што адбываецца, я ставлюся да гэтага просто, ну тут толькі можна разводзіць рукамі і круціць у віска пальцам, разумеючы, што это просто вар'яцтва. Да. Гісторыя паказвае шмат прыкладаў, калі спрабавалі забараняць і музыку, і сімвалы, і шмат чаго, але гэта не дапамагло. Той жа прыклад бел-чырвона-белага сцяга і пагоні. 70 гадоў у Савецкім Саюзе гэтыя сімвалы былі пад татальнай забаронай. Ніхто у БССР нават не ведаў пра іх, акрамя інтэлігенцыі. І вось прыйшоў час развалу Савецкага Саюзу, утварэння незалежнай Беларусі, і адразу гэтыя сімвалы сталі галоўнымі, і пад імі была абвешчана незалежная Рэспубліка Беларусь. І забараняючы гэтыя сімвалы, мы фактычна абвяргаем, ну, яны забараняючы абвяргаюць як бы
прызнання і абвяшчэння незалежнасці Беларусі. Ну і хацеў бы дадаць, што ў іх просто фактычна няма выхаду. Яны вось узяліся за гэтыя сімвалы, таму што разумеюць, ну яны як бы у іх вось логіка працуе так, што калі мы нічога не будзем рабіць, не будзем пераследаваць гэтыя сімвалы, то праз дзень, праз два, калі мы перастанем іх пераследаваць, усё стане бел-чырвона-белымі. Гэта было ў жніўні, гэта было ў верасні, да. І пасля ўжо рэпрэсіямі, ну, людзей спужалі. Але як толькі рэпрэсіі скончацца, то ўсё у адзін момант стане бел-чырвона-белым і як бы ну гэта не дапаможа. Гэта як палкай біць па вадзе і прымушаць ваду знікнуць. Ну таму я, як бы, канешне, у дадзены момант все гэта трагічна, все гэта непрыемна, все гэта страшна, але у будучыні я не бачу перспектывы вось такім дзеяннем і такім рухам. І тыя ж апытанні нават і ў праўладных, і пра лукашэнкаўскіх розных там тэлеграм-каналах, медыа паказвае, што нема абсалютна ніякай большасці, там мінімальныя адсоткі людзей, якія падтрымліваюць гэтую ініцыятыву. І заўважце, хто з гэтай ініцыятывай у пракуратуру звярнуліся. Людзі, якія не любяць ні беларускае, ні беларускую мову і ў прынцыпе, якія не стаяць на пазіцыях абароны там беларускага суверэнітэту. Людзі там... Так, это сапраўды нейкі маргінальны рух. Я дадам для нашых гледачоў, што гэта называецца «Движение Родина», і што вось гэта... Але якая іх родзіна? Так, якая іх родзіна, незразумела, і гэты зварот падпісала 140 чалавек, а мы ведаем, што петыцыю, якую заініцыявала Каардынацыйная рада, на сённяшні момант падпісала ўжо больш за 57 тысячаў чалавек, і гэта толькі... Так, ужо можа 60, я правярала перад выданнем. Вось, і гэта толькі за 2 дні. Яшчэ такое пытанне, Павел. Ці беларусы нейкім чынам вам могуць дапамагчы? Вось зараз, вядома, ваш бізнес у вельмі цяжкай сітуацыі, шмат у вас што канфіскавалі, ці вось нейкая сіла вось гэтай салідарнасці вам на дадзены момант патрэбная? Зараз шмат беларусаў нас глядзяць, быць можа, акурат змогуць вам нейкім чынам дапамагчы? На дадзены момант мы прыбралі з сайта ўсю прадукцыю, таму што заўтра будзем даведвацца, ну таму што ўсё, што ў нас было выстаўлена, забралі, і ну і не хочам прымаць замовы, не ведаючы, калі вернем гэтую прадукцыю, таму часова праз сайт нельга нічога замовіць, але заўтра па выніках, калі мы будзем ведаць, якія штрафы ці суткі атрымаюць нашыя супрацоўнікі, што нам інкрымінуюць, мы абавязкова абвесцім нейкі збор у нашу падтрымку у нашых сацыяльных сетках. Ну і таксама адзін з такіх легальных спосабаў нас падтрымаць. У нас ёсць YouTube-канал Сымбальбае, і там ёсць кнопка спонсарскай падпіскі. Гэта таксама такі адзін са спосабаў нас падтрымаць. Ну і бліжэйшы час ужо, калі мы дакладна зразумеем усю сітуацыю, зразумеем, якія нам сродкі на этап, пакуль будзем, так бы мовіць, залізваць раны патрэбныя, то мы абвесцім такі вось збор у падтрымку нашых супрацоўнікаў. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі быў Павел Белавуз, дырэктар крамы Сымбалбай. Шаноўнае спадарства, будзьма разам, падтрымліваем адзін аднаго. Я толькі хачу яшчэ вам дачытаць цытату заснавальніка моцных навінаў Петро Кузнецова, які піша пра тое, што з забаронай бел-чырвона-белага сцяга ёсць невялікая, але праблема. Маўляў, яго немагчыма забараніць проста таму, што немагчыма забараніць Беларусь. Не можна, вядома, выдаць цыркуляр і думаць, што гэта нешта зменіць, але не зменіць нічога. БЧБ будзе да таго часу, пакуль будзе Беларусь. Дзякую Петру Кузнецову, дзякую спадру Паўлу. А тым часам беларусы польскага Вроцлава памятаюць пра радзіму і правялі акцыю салідарнасці з менскімі раёнамі ды ўсёй нашай сталіцай. На гэтай сімвалічнай ноце я з вамі сёння развітаюся. Будзьце моцнымі, беражыце сябе і сваіх блізкіх. Аліна Коўшык. Да сустрэчы ў наступных эфірах. Неделя раки, день мая броду, шерые быки, танчуть карагоды, ланцуги в ночи, отливают златом, воротом
братом полыхает там вогнища до неба, пьют яны вино, заедают хлебом. Вымушал выехать с краю, теперь везде борьбу с гэтым режимом. Менавіта угода гэтых людей павінна быць на мінскіх улицах увекованы их имена.